Прывітанне, сябра. Чуеш? Хто гэта так гучна цвыркае ў траве? Здаецца, я ведаю, хто гэта. Ён цалкам зялёны, і за кошт гэтага амаль незаўважны ў траве. Дарэчы, гэты конік так і называецца – зялёны. Зялёны конік. А ці ведаў ты, што ў конікаў вушы знаходзяцца на нагах? Так, гэта праўда. Зразумела, гэта не такія вушы, як у людзей ці жывёл. Яны зусім нябачныя, але пры гэтым вельмі добра выконваюць сваю функцыю. У палях ды лугах таксама ў вялікай колькасці водзяцца насякомыя з даволі смешнай назвай – кабылкі. У свеце іх існуе вялікае мноства, каля 6000 відаў. Яны падобныя да конікаў, але больш каранастыя, а вусікі ў іх кароткія, а не даўгія. А ў некаторых кабылак вельмі прыгожыя крылцы, якія маюць афарбоўку ад блакітнага да чырванавата-ружовага. Раскрываючы іх, кабылка можа зараз пераадолець некалькі метраў. А ты назіраў калі-небудзь за тым, як скокаюць кабылкі, зяючы пад сонцам рознакаляровымі крыльцамі? У наступным падарожжы цябе чакае чарговая цікавая прыгода.